Ганс Христиан Андерсен. Новый убор короля. Даўно-даўно жыў быў на свеце адзін кароль. І так ён любіў выстройвацца, што пускаў усе грошы на новыя уборы. Парады, тэатры, шпацыр за горадам кароль любіў толькі за тое, што ён мог паказаць усім свае новыя строі, і ўвесь вольны час манарх праводзіў у гардэробнай. У сталіцы каралеўства жылося досыць весела. Амаль кожны дзень прыязджалі замежныя госці, і вось аднойчы з'явіліся двое ашуканцаў. Яны выдавалі сябе за ткачоў і сказалі, што могуць зрабіць такую цудоўную тканіну, лепш за якую нічога і прыдумаць нельга. Акрамя дзіўнага малюнку і расфарбоўкі, яна вылучаецца яшчэ і незвычайнай уласцівасцю. Становіцца небачнай усякаму чалавеку, які знаходзіцца не на сваім месцы альбо безнадзейна дурны. Але вось дык убор будзе, падумаў кароль. Тады ж я змагу даведацца, хто з маіх міністраў не на сваім месцы, хто разумны, хто дурны. Хай яны хутчэй вырабіць для мяне гэтую тканіну. І ён даў падманшчыкам вялікі задатак і загадаў неадкладна брацца за працу. Тыя паставілі два ткацкія станкі і рабілі выгляд, быццам рупліва працуюць, а ў саміх на станках нічога не было. Яны аніколькі не сароміліся і патрабавалі для працы найтанчэйшы ядваб і найчысцейшае золата, рассоўвалі ўсё гэта па кішэнях і сядзелі за пустымі станкамі зранку і да позняй ночы. Хацеў бы я паглядзець, як прасоўваецца справа, думаў кароль. Але тут ён згадваў пра цудоўную уласцівасць тканіны, і яму рабілася неяк не па сабе. Вядома, яму не было чаго баяцца за сябе, але ўсё-такі лепей, каб спачатку прыйшоў хтосьці іншы. А тым часам пагалоска пра дзіўную тканіну абляцела ўвесь горад, і кожны хацеў, каб мага хутчэй пераканацца ў дураце і непрыдатнасці свайго бліжняга. А можа паслаць да ткачоў свайго першага міністра, падумаў кароль. Ужо гэты разгледзець тканіну, ён разумны і з годнасцю займае сваё месца. І вось першы міністр увайшоў у залу, дзе за пустымі станкамі сядзелі махляры. «Божачкі», – падумаў міністр, тарэшчачы вочы, – «я ж нічога не бачу». Але ўслых ён нічога не сказаў. Падманшчыкі пачціва прапанавалі яму падысці бліжэй і сказаць, як яму даспадобы фарбы і ўзор. Пры гэтым яму паказвалі на пустыя станкі, а бедны міністр, як не ўглядаўся, так і не змог нічога пабачыць. І не было тут што бачыць. Няўжо я такі дурны і не варты свае пасады, разважаў першы міністр. Вось бы ніколі не падумаў, а калі раптам нехта даведаецца? Не, ні ў якім выпадку нельга прызнавацца, што я не бачу тканіны. Што ж вы нічога нам не гаворыце? Спытаў адзін з ткачоў. О, гэта вельмі сімпатычна, адказаў першы міністр, пазіраючы ў пенсне. Які ўзор, якія фарбы. Так, я скажу каралю, што мне надзвычай спадабалася ваша работа. Рады старацца, сказалі ашуканцы і пачалі размалёўваць, які тут незвычайны ўзор і спалучэнні колераў. Міністр слухаў вельмі уважліва, каб потым все паўтарыць каралю. Пасля ён так і зрабіў. Цяпер падманшчыкі сталі падрабаваць яшчэ больш грошай, ядвабу і золата, але яны адно набівалі свае кішэні, на работу не пайшло аніводныя ніткі. Як і раней, яны сядзелі каля пустых станкоў і рабілі выгляд, што ткуць. Потым
кароль паслаў да ткачоў іншага паважанага саноўніка. Ён таксама мусіў паглядзець, як рухаецца справа, і даведацца, ці хутка работа будзе скончана. З ім было то самае, што і з першым. Ён глядзеў і так, і гэта, калі ўсё адно не ўбачыў нічога, апрача пустых станкоў. «Як вам падабаецца?» – спыталі яго падманшчыкі, паказваючы узоры, якіх і заваду не было. «Я ж не дурны», – разважаў саноўнік. «Значыць, я не на сваім месцы. Вось табе і маеш, але ж нельга падаваць віду». І ён пачаў расхваліваць тканіну, якой не бачыў, захапляўся прыгожым малюнкам і спалучэннем фарбаў. «Надта міла», – сказаў ён каралю. Неўзабаве ва ўсім горадзе толькі і гаворкі было, што пра новую тканіну. Нарэшце і сам кароль вырашыў пальвавацца цудам, пакуль яна яшчэ не была знятая са станка. З вялікай світай выбраных прыдворных і саноўнікаў, сярод якіх былі і двое тых, якія бачылі цудоўную тканіну, кароль прыйшоў да хітруноў, што ткалі, не пакладаючы рук на пустых станках. «Дзівосна, хіба не?» – загаманілі саноўнікі, якія тут ужо былі. «Ці не хочаце палюбавацца, які малюнак, а фарбы?» І яны мацалі пальцамі паветра, уяўляючы, што ўсе астатнія бачаць тканіну. «Што за дзіва?» – падумаў кароль. «Я нічога не бачу? Гэта жахліва. Хіба я дурны, альбо не варты быць каралём? Гэта горш за ўсё». «О, так, вядома, гэта вельмі міла», – нарэшце прамовіў кароль. «Можна сказаць, што я ухваляю гэта». І ён задаволеным выглядам ківаў галавой, разглядаючы пустыя станкі. Ён не хацеў прызнацца, што нічога не бачыць. Світа караля глядзела на ўсе вочы, але бачыла не больш за яго самого, і ўсе як адзін паўтаралі: «Якая прыгажосць!» і раілі каралю зрабіць сабе з гэтай тканіны убор для урачыстай працэсіі. «Выдатна, цудоўна, непаўторна!» так і чулася адсюль. Усе былі ў такім захапленні. Кароль шчодра ўзнагародзіў круцялёў і надаў ім званне прыдворных ткачоў. Усю ноч напярэдадні урачыстасці падманшчыкі прасядзелі за работай і спалілі больш за 16 свечак. Усім было зразумела, што яны вельмі стараліся пашыць убор караля да азначанага часу. Яны ўдавалі, што здымаюць тканіну са станкоў, рэжуць яе вялікімі нажніцамі, а потым шыюць іголкамі без нітак. Нарэшце яны аб'явілі: «Гатова!» Кароль у суправаджэнні світы сам пайшоў да іх адзявацца. Падманшчыкі узнімалі рукі ўгару, быццам штосьці трымалі, і прыгаворвалі: «Вось нагавіцы, вось камзол, вось каптан. Цудоўны убор, лёгкі, як павуцінка, і яго не адчуваеш на целе, але ў гэтым самае хараство». «Так-так», – казалі прыдворныя, але ж яны нічога не бачылі, ды і не было чаго бачыць. «А цяпер, ваша вялікасць, зрабіце ласку, раздзеньцеся і станьце вось тут, перад вялікім люстэркам», – сказалі каралю падманшчыкі. «Мы вас адзенем». Кароль раздзеўся дагала, і ашуканцы ўзяліся яго адзяваць. Яны рабілі выгляд, быццам надзяваюць на яго адну частку ўбору за другой і нарэшце прымацоўваюць штосьці на плячах і на таліі. Так яны надзявалі каралеўскую мантыю, а кароль круціўся перад люстэркам у розныя бакі. «Божа, як вам пасуе! Як цудоўна сядзіць!» – шапталася світа. «Які ўзор, якія фарбы! Раскошны ўбор!»
балдахін чакае», – паведаміў каралю обер-цырымоніймайстар. «Я гатовы», – сказал кароль. І ён яшчэ раз крутануўся перад люстэркам, трэба ж было паказаць, што ён вельмі уважліва разглядае свой убор. Камергеры, якія мусілі несці шлейф каралевскай манты, зрабілі выгляд, што паднялі нешта з падлогі і пайшлі за каралём, выцягваючы перад сабой рукі. І вось кароль выкрочваў па гарадскіх вулках пад раскошным балдахінам, а людзі, што сабраліся паглядзець на яго, гаварылі так: «Ах, які прыгожы ўбор у нашага караля!» А ніводзін чалавек не прызнаўся, што нічога не бачыць, і не было яшчэ ў караля такога ўбору, які б выклікаў усеагульнае захапленне. Раптам нейкі хлапчук паказаў на караля і усклікнуў: «Дык ён жа голы!» Натоўп расхваляваўся, і ўсе сталі шэпатам перадаваць адно аднаму слова дзіцяці. «А і праўда, ён зусім голы!» – нарэшце закрычаў увесь народ. І каралю стала страшна і сорамна. Яму здавалася, што ўсе яны гавораць праўду. Але трэба было давесці цырымонію да канца, і ён выступаў пад сваім балдахінам яшчэ велічней, а камергеры ішлі за ім, падтрымліваючы мантыю, якой не было.